здесь копишь Влад или снимаешь? Не, я на YouTube. И наша тоже будет там, да? Ну, должна быть. Если Паша ее заснял. Так, вітаем наших гледачоў на чарговай гульні на КДБ-7. І сёння сустракаюцца у нас каманды Радыё Марыя і каманда Мірыэль. На дадзеную хвіліну лік 0-0. Гульня ўжо распачалася хвілін 5 назад. Яна павінна была стаяць першай у гэты дзень, але каманды папрасілі, каб мы яе перанеслі, і вось яны гуляюць зараз са спазненнем невялічкім, так скажем. І лік на дадзеную хвіліну 0-0. Нельга сказаць, каб якая-небудзь з каманд валодала перавагай такой гульнявой. Гуляюць абаюда востра, так скажем, каманды. І пакуль што галоў мы не ўбачылі ў гэтай гульні. Нагадваю, што Мірыэль лідерам, і вось добры момант был у Віталіка Пупіна, каб забіць гол. І зараз адказ Радыё Марыя. Сяржук Федарук не здолеў прабіць па брамах. Заблакаваў гэты стрэл абаронца. Барацьба, як змагаецца за мяч Віталь Пупін, малайчына. Гуляе вельмі самааддана. Аут на карысць Мірыэля. Так паўтаруся, што Мірыэль на дадзены момант з'яўляецца лідарам нашага турніру. 4 гульні, 4 перамогі. 100% вынік. І зараз хлопцы спадзяюцца развіць свой поспех, але ледзь не прапусцілі яны зараз гол, але удар аказаўся недакладным. Тэма сённяшняга гульнявога дня жыць як чуць і слухаць. Мы шмат чаго слухаем, але не заўсёды мы сапраўды чуем тое, што нам кажуць. Чуем і ўспрымаем гэтыя словы, запамінаем іх, перажываем у сваім сэрцы. Шмат, так скажем, нейкай лухты даводзіцца нам чуць, і шмат лухты кажам мы самі. Важна, каб у нашым жыцці таксама былі і важныя словы, сапраўдныя словы любові. Словы любові і словы даверу. Кожнаму хочацца іх чуць, але каб чуць такія словы, трэба таксама навучыцца іх і казаць. Казаць важныя словы ў свой час. Вось, а на поле пакуль што без зменаў 0-0. А вось вы бачылі гол ад Віталіка Пупіна. 1-0, Мірыэль наперадзе. Размачылі лік у гэтай сустрэчы. Паглядзім, які адказ дасць Радыё Марыя. Цікавы гэты кубак Дона Боска 7 праводзіцца ў іншым фармаце, ніж іншыя, якія былі раней. 6 кубкаў Дона Боска. Няма групавых стадій, ёсць вялікая турнірная табліца, вялікі чэмпіянат, у якім удзельнічае 10 каманд.
гэтым чэмпіянаце удзельнічае 10 каманд. І потым 4 першыя каманды будуць гуляць у плэй-офф за такі жаданы кубак Дона Боска. Лік 1-0 на карысць Мірыэля. Радыё Марыя падае кутавы удар. Не атрымалася прабіць адразу, але другі удар мог стаць трапным. Не атрымалася. Перадача. Яшчэ удар. Шмат б'юць па брамах гульцы Радыё Марыя, але пакуль што гэта не прынесла ім ніякага поспеху. 1-0, Мірыэль наперадзе. Воу-воу-воу. Парушэнне правілаў. Будзе карны удар на карысць Мірыэля. Віталь Пупін рыхтуецца выканаць гэты стандарт. Перадача. Удар па варотах. Блакуецца абаронца. Яшчэ удар міма. Становится 2-0. Добрая передача с глубины поля находится на пятачку, так скажем, своего партнера по команде Гулец Мірыэля. И лік становится 2-0 на карысць хлопцаў у чырвоным. Гэта ўжо больш значная перавага. Удар вельмі недакладны. Спакойна праходзіць гульня, няма ні спрэчак, нічога. Хлопцы гуляюць так спакойна, крыху павольна нават. Добры кантроль мяча ад Віталіка Пупіна. І вось быў момант яму забіць яшчэ адзін гол, не атрымалася. 2-0, Мірыэль наперадзе. Мяч у Евгена Бурко. Вось добры момант у Радыё Марыя, каб забіць гол усё ж такі. Але Евген Бурко згуляў надзейна ў гэтай сітуацыі. Памылка ў абароне ад Радыё Марыя. Не атрымалася у Мірыэля скарыстацца гэтым.
добрый, вельмі добрый пас ад Віталіка Пупіна паміж ног, але не атрымалася. Ратуе брамнік сваю каманду пасля чарговага стрэлу ад Віталіка Пупіна. Не ў самым сваім аптымальным. Далёк быць добры гол. Акуратна прыканцы першага тайма, але не атрымалася. Першы тайм скончыўся з перамогай Радыё Марыя 2-0. Это все слышат. Почему ты стегнулась? Почему ты застежку поставила? Смотри. По какой-то причине. А ты будешь здесь сидеть? Не, посижу сейчас. Давай помогу. Я сейчас Сама справишься. Лера, тут огорошила средняя. Так, тихо. Ну, хорошо. Не знаю. Ну, либо они как-то все относятся к Радио Марии? Ну, типа, да. Все. Не, ну там как бы друзей, Федоров, я думаю, много друзей своих. Может, и Лева. А ты видел, что мне по голове попали? Нет. Мне попали в вашей игре по голове. Хватит. Все, Лера, уже можно. Понравилось? Назад идем. Еще идем. Можно. Розпочався другий тайм, і гулець Мірыэля гуляе рукой, як ви бачили. Ну, няма чаго здзіўляцца, 6 год у нашым турніры ён выступаў у якасці брамніка. Далёкі стрэл, значна вышэй варот, але Евген Бурко на ўсялякі выпадак бярэ гэты мяч і пераводзіць яго на кутавы. Неблагая тэхніка выканання гульцоў Радыё Марыя, але ніякіх дывідэндаў яна не прынесла. І штрафны удар ззаду зачапіў гульца Радыё Марыя. Гулец Мірыэля. Штрафны удар выканае каманда у белых саколках. Трапляю в стенку. Гулец Радыё Марыя пасля гэтага удару. Пас, здаецца, прайшоў, але вельмі цяжка было прыпыніць гэты мяч. Не атрымліваецца у Радыё Марыя забіць гол у гэтай гульні. Здаецца, і моманты ёсць, але самы апошні момант абаронцы не даюць прабіць. Памылка ў перадачы. Была магчымасць у Владимира Медведскага забіць гол, і зараз вельмі шмат удараў наносіць Радыё Марыя здалёк, але не нясуць яны небяспекі, трэба прыдумаць нешта іншае, каб забіць гол. Вось, усё блакуецца, а калі далетае да брамніка, то там брамнік ловіць гэтыя удары, вельмі проста яму гэта зрабіць. І вось момант.
Евген Бурко рятує свою команду від голу. Ось який добрий удар наносить Віталь Пупін. Але брамник Радує Марія так само на місці. Не считав він ворон там. Зловив цей м'яч. 2-0 перемагає Міріель на даний момент. І ось який добрий момент. Добрий, не здолів припинити докладно цей м'яч гулець Радує Марія. А який вихід 1 на 1 був пригожий. В нікуди. Вивод з аута. Перепасовуються гульці Радує Марія. Знову удар здалек. Ого! Бачили, як промахнувся по м'ячу гулець команди Міріель. І так, ну вот это смешно было, не нанес пошкодження сам себе в этом моменте. Вельми добре у першу чергу гульці Міріеля гуляють у обороні каля власної брами. Не лезуть яны наперед, не імкнуться забити больш. Калі буде така магчымасць, заб'ють, калі нету, і так добре. І просто не даюць гульцам Радує Марія утварыць нічога небяспечнага. Усё перакрываюць, усё блакуюць, перахопліваюць мячы. Прыгожая, добрая гульня. І галоўнае, што надзейная. Вось толькі стрэлы здалёк. Ну, один можа і заляціць, а 2-3 гэта ўжо наўрад ці. З гэтым ужо цяжэй. А Радує Марія трэба забіваць прынамсі 2, каб была нічыя ў гэтай гульні. І зноўку б'е гулець Радує Марія. Больш нічога не могуць прыдумаць. А вось зараз мог атрымацца вельмі прыгожы гол. Не атрымліваецца у Радує Марії, не атрымліваецца. Евген Бурко надзейна гуляе. Вось зараз трэба было першы дотык наносіць удар. Як не трэба, гульцы Радує Марії не сумняваюцца і б'юць, а тут, калі трэба было прабіць, нешта задумаўся.
вось Віталь Пупік ледзь не забіў свой чарговы гол на гэтым турніры. Прамазаў ён зараз па мячу. Не торопіцца Радыё Марыя выходзіць у контратаку. Добры момант, але не зацягваюць на гэта ўсё. Недакладная перадача, а добра магло атрымацца, вельмі добра. Так прыгожа адчыняўся брамнік Радыё Марыя, каб прайшоў гэты пас, мог бы нанесці добры удар, і там бы ўжо толькі брамнік мог бы выратаваць, таму што абаронцы не блакавалі б ужо гэты стрэл. Зноўку будзе удар, мне здаецца. Так. Вось зараз мог атрымацца гол. Не было яго. Памылачка. Нешта выдумляюць гульцы Радыё Марыя. І вось добра было. Добра, але непаразуменне было ў камандзе з гэтым пасам, з гэтай перадачай. 2-0. Мірыэль перамагае. Не шмат галоў у гэтай гульні. Брамнік добра падключыўся, але дывідэндаў гэта не прынесла. Нешта незразумела ён зрабіў. Ці то прабіў, ці то аддаў перадачу, а магло быць вельмі небяспечна. Радыё Марыя шмат падключае свайго брамніка. Не даюць нічога зрабіць гульцы Мірыэль, гульцам Радыё Марыя. Неяк удваіх стаяць перад варотамі у цэнтры пляцоўкі. І гульцам Радыё Марыя даводзіцца ісці толькі на фланге, а з фланга нічога не атрымліваецца ў іх зрабіць. Добрый момент упускает гульцы Мірыэля. Лік бы мог стаць ужо 3-0. Памылка. Праз цэнтр не трэба даваць такія пасы. Пас. Трэба было аддаваць зараз пас. Стаяў адзін гулец Радыё Марыя на іншым фланзе. Можа, гэта і быў пас. Проста не так. Вось. Добры, вельмі добры момант. Не здаецца Радыё Марыя. Імкнуцца яны забіць толькі. І вось зараз добры быў момант.
кутовы удар. Крануў гэты мяч Евген Бурко. Мне што ўжо, здаецца, лепш ідзе гульня ў гульцоў Радыё Марыя, але толькі пакуль не дайдуць да брамы саперніка. Тут не атрымліваецца амаль нічога. Мірэль атрымлівае чарговую перамогу. Дзякуй, што былі з намі. Подписывайтеся на наш канал. Сачыце за навінамі з КДБ 7 і да новых сустрэч з Богам. Да пабачэння, сябры.